Ale byłbyś gotów w razie czego iść na taką służbę albo walczyć, czy raczej byłbyś za tym, żeby uciekać przed wojną? Ja bym tak zawalczył, bo ja wyjechałem z Białorusi z powodów politycznych, więc straciłem jeden dom, nie chcę drugiego stracić. Меня зовут Вячеслав, народился я у Менску, там прожил все жыццё до 21 года, тому что в 20 годзе я браў удзел у пратэстах, быў вымушаны уехаць у Польшу, тут жыву ўжо амаль 5 гадоў. Я выехаў з Беларусі ў 21 годзе, згубіў просто ўсё, што ў мяне было, ўсё жыццё засталося там. Пачаў перабудоўваць панову тут ужо у Польшы. Калі я выязджаў да Польшы, я не ведаў аб гэтай краіне амаль нічога, таму што я ніколі ў Польшчы не быў, у мяне няма польскіх каранёў, я не валодаў польскай мовай, але тут я пазнаёміўся з цудоўнымі насамрэч добразычлівымі, вельмі шчырымі людзьмі, пазнаў краіну, пазнаў культуру, мову, таму тут я ўжо пабудаваў свой дом. З гэтымі суб'ектамі у мяне, як і у некалькі соцень тысяч беларусаў, засталіся неразлічоныя рахункі. Гэта справа яшчэ не скончылася, таму 20-й год трэба яшчэ давесці да канца. Я насамрэч гатовы уступіць у войска у выпадку вайны. Ведаеце, няма, мне падаецца, нармальных людзей, якія хочуць вайны, але падзеі апошніх часоў, гадоў перад усімі намі, вядома, ставіць гэта пытанне наконт вайны. Ведаеце, мне падаецца, гэта ў Караткевіча было, што я пазнаў свой дом, калі выйшаў за яго муры. І гэта тычыцца і Беларусі, і Польшы. Калі я так з'ехаў з Беларусі, я настолькі глыбока усвядоміў сабе, насколькі я яе люблю. Так і з Польшай, калі я выехаў з Польшы і потым вяртаўся, я усвядоміў сабе, наколькі я ўжо прывык і наколькі я полюбіў Польшу. Беларусіне, браття славяне, ну, што яшчэ дадаць?